«Дарування крові» – альбанська-американська-датський фільм у жанрі драми. Його зняв у 2011 році режисер Джошуа Марстон. Головні ролі у фільмі виконали непрофесійні актори. Прем'єра відбулася у конкурсній програмі 61-го Берлінського міжнародного кінофестивалю. Марстон і його несоавтор Андемійон Муратай отримали «Срібного медведя» за ліпший сценар. Яны ж за ліпший сценар отримали і узнагороду Чиказського міжнародного фестивалю «Срібного Х'юга». У фільмі говорка йде про наступстви кровної помсти на сім'ю у віддаленому районі сучасної Альбанії. Гостем кіноклубу сьогодні альбанський антрополог культури, дослідчик балканських культур, супрацовник Варшавського університету Ригельс Халілі. Вітаю вас щиро у нашому клубі. І будемо ми говорити сьогодні про альбанський фільм, альбанську культуру, яка дуже мало відома, скажу щиро, у Білорусі. Ввогалі, цей фільм отримав шерех престижних узнагородов на Заході і так далі. З вашого глядіща, що так уразило заходніх глядачів у фільмі, які засновані на альбанській народній, національній, махчимо, релігійній традиції? Що так здивило? Правдоподобно, це Верагодна, гэта экзотыка, якая ёсць у гэтым фільме. Гэта іншая гісторыя, гэта простая гісторыя. Яна распавядае пра сям'ю, якая змагаецца з крывавай помстай. Гэта тыповая сітуацыя для пэўнай часткі Албаніі, асабліва на поўначы Албаніі. Там і сёння такое адбываецца. Здараюцца такія выпадкі. Але пра гэта не кажуць на Захадзе, у свеце, бо гэта перажытак для Еўропы. Крывавая помста, як традыцыя, захавалася на Балканах, у паўночнай Албаніі. Таксама яна ёсць у паўднёвай Італіі і на Каўказе. Але у агульнай свядомасці француза, немца, брытанца яна не існуе, бо на Захадзе чагосьці такога няма. Як я разумею, я натуральна да нашай размовы рыхтаваўся, і тое, що я прачытаў і вывучаў крыху альбанскую культуру для нашай размовы. Як я разумею, гаворка ідзе пра такую традыцыю канун. Так. Што гэта такое? Канун то є одне слово. Канун гэта одно агульнае слово. Яно означає некалькі праяваў гэтых правіл, то бок звычак. Гэта грамадскія нормы, не запісаныя, яны вусныя. Яны былі ўсталяваныя даўно таму, нават невядома калі дакладна. Але яны працуюць і сёння. Канун, як назва, паходзіць ад слова канон. Ёсць, напрыклад, кананічнае права. Гэта грэцкае слова, якое прайшло праз лаціну, а потым стала азначаць права ў Асманскай імперіі. І так гэтае слово трапіла ў албанскую культуру. Канун азначае права. Дарэчы, албанскія горцы, нават сёння, там, дзе я праводзіў навуковае даследаванне, не кажуць, што ёсць такое права, а кажуць такі канун, бо гэта слово, якое азначае права. То есть такі слова, які просто означають право. З чого воно виростає? З релігії, з ніяких інших усвідомлень народних? Воно виросте з різних джерел. То сон джерела зарівно. Яно походить з різних криниць. Гета і локальні криниці, традиції, норми громадського життя, альбо гета римські впливи, візантійські, османські, які змішувалися з локальним правом. Które się mieszały właśnie z tym prawem lokalnym, z tym prawem. To jest ciekawa rzecz. Albania jeszcze zupełnie niedawna była tak zwanym komunistycznej dzierżawy, tak zwanej komunistycznej dzierżawy. Komunisty wyniszczali usiliaką tradycję. Jakim czynem właśnie ta zwyczajowa prawa, ta tradycja dożyła aż do dzisiejszych dzień? Па вельмі простай прычыне. Камуністы, камуністычная ўлада змагалася супраць гэтай традыцыі. Улады называлі яе рэакцыйнай, перажыткам мінулага. І сапраўды, гэтае права вельмі маргінальная з'ява.
Я про Свіріну розкажу, чому засталася кривава помста. Не вдалося знищитися по простій причині. Комунізм протягувався недовго, усього 40 годів. Тія, кому у 1945 році було по 20 годів, то бок знали моц гэтага права, у 90-му годзе, калі комунізм скончився, мелі амаль 70 годів. Яны вельмі хутка перадалі гэтую традыцыю сваім дзецям. Апрача таго, гэтая традыцыя захавалася і таму, што яна была вуснай, не запісанай. Яна функцыянавала ў рамках сям'і, роду, як і кожная традыцыя, яна палягала на умоўнасці. Маўляў, вось мы дамаўляемся наконт праўнай моцы гэтых нормаў. Тих норм звичайових. Але сьогодні вже зовсім інша Альбанія. Альбанія будує правову державу. Яким чином уживається ось гетеє право кривавої помсти з сучасними нормами? Чи не вступає воно в суперечність з кримінальним правом? Право звичайове... Гэта звичайове право заховалося у сфері традиції, наприклад, у шлюбі, у відносинах у сям'ї. Комуністи вельмі хутка забрали приватную власність. І великий обшар традиції, який дотичив приватної власності, перестав існувати. Кривавая помста так само перестала існувати у часи комунізму. Мало хто здійсняв забойство по простій причині. Держава тут же вмішувалася. І вмішувалася вельмі репресивно. Забойцю присуджали до смертного покарання. Наогул доставав кари смерті в Албанії. Це існує? Сёння не. Толькі пажыццёвае зняволенне. Крывавая помста вярнулася пасля падзення камунізма. Бо пасля камунізма, пасля гэтай таталітарнай дзяржавы, з'явілася нарматыўная пустка. Людзі перасталі верыць у нормы, якія ўвяла камуністычная дзяржава. І звычайнае права стала адзіным выратавальным колам для рэгуляцыі праўнай сітуацыі, пытанняў уласнасці, якія таксама паказаныя ў гэтым фільме. Бо крывавая помста пачынаецца ад дробнага канфлікта за зямлю. А паколькі дзяржава не дапамагае, то людзі намагаюцца гэтае пытанне вырашыць паміж сабою. І крывавая помста – гэта адно з вырашэнняў. І крывавая помста – з адным з тых развязань. А калі зірнуць больш шырока, наколькі распаўсюджаная сёння ўвогуле традыцыя, народная, рэлігійная ў Альбаніі, як існуе традыцыя ўвогуле ў сучасным альбанскім жыцці, ў мастацтве, культуры? Традыцыя ў альбанскай культуры вельмі моцная, ў альбанскай штодзённасці, так бы мовіць. Бо вельмі моцныя традыцыйныя ўзоры сялянскай культуры. У Албаніі большасць насельніцтва ўсё яшчэ жыве ў вёсцы. Гэта змяняецца і вельмі радыкальна змянілася за апошнія 20 гадоў. Прыклад са сталіцы Тыраны. Там 20 гадоў таму жыло не больш за 150 тысяч чалавек, а сёння гэта 1,5 мільёна. За 20 гадоў гэта колькасць вырасла ў больш як 10 разоў, а горад да гэтага не быў падрыхтаваны. І ў выніку ўзоры традыцыйнай культуры масава пераносяцца ў гарады. Гэта бачна па музыцы. Албанская папулярная музыка вельмі моцна звязаная з народнай культурай. Але калі капнуць глыбей, то бачна, што гэтая традыцыя супрацоўнічае і з глабальнымі ўзорамі. Гэта неверагодна, што бабуля паводзіць сябе так, нібыта яна ўвесь час знаходзіцца ў вёсцы. А яе ўнук сядзіць у фейсбуку і гуляецца смартфонам. І гэта ўсё ў адным доме. Традыцыйную культуру, відаць, калі гаворка ідзе пра цырыманіял, шлюбы, пахаванні, пераломныя моманты, нараджэнне дзіцяці, напрыклад, тады бачна, што традыцыйныя ўзоры вельмі моцныя, бо сям'я ўсё яшчэ моцная ў Албаніі. Гэта яшчэ не нуклеарная сям'я, муж, жонка, дзеці. Гэта сям'я, дзе прысутнічае некалькі пакаленняў. Ёсць моцны панятак роду, што чалавек – частка роду, і сваімі паводзінамі прыносіць ганьбу альбо славу свайму роду. Адсюль пачуццё падтрымкі, якое дае сям'я. Гэта атрымае традыцыйныя ўзоры. Паўтаруся, гэта змяняецца вельмі хутка. Гэта бачна ў адносінах мужчына-жанчына, як яны змяняліся за апошнія 20 гадоў. Яшчэ 20 гадоў таму пабачыць у цэнтры Тыраны трох дзяўчат, якія п'юць каву ў кавярні і кураць, гэта было б нешта неверагодным. Іх адразу б назвалі жанчынамі лёгкіх паводзінаў. Але сёння гэта штодзённасць маладых людзей. Тырана – гэта вельмі вібруючы еўрапейскі горад. Гэта бачна на кожным кроку.
таким вібруючим європейським містом. То бачиш на кожному кроку. Можна казати, що крок за кроком Албанія зближається з Європою, іде у Європу і якби покидає комуністичне минуле ззаду, так? Навіть коли у Албанії панував комунізм, то Албанія була моцно зв'язана з європейською культурою. У албанської телевізії, одна, яка у нас була, були найперш італіянські і французькі фільми. У албанських школах вчили французьку мову. Я ведаю французьку мову акурат зі школи, а не сам вчився десь дома. У гэтым сэнсі Європа была увесь час прысутная у албанскай культуры. А тое, што мы сёння называем Європай, гэта Європа штодзённасці. Супермаркеты, аўтамабілі, сфера штодзённага жыцця. Гэта відаць, і гэта вельмі хутка у Албаніі змяняецца. А культура, мастацтва, адукацыя прымае нейкія ўжо еўрапейскія стандарты? І ўвогуле, крыху, можа, пазнаёмце, якое кіно, тэатр сёння ў Албаніі? Так, канешне, гэта ўжо еўрапейскія стандарты. Пачынаючы ад пачатковай школы і сканчваючы універсітэтам. Сфера адукацыі вельмі блізкая мне, і я яе ведаю вельмі добра. Кіно і тэатр развіваецца не так энергічна, як бы нам хацелася. Развіваецца паволі, але развіваецца. Як і паўсюль у посткамуністычных краінах, гаворка ідзе пра адсутнасць грошай, адсутнасць падтрымкі з боку дзяржавы. Гэта чарговая пустка, якую пакінуў пасля сябе камунізм. Узор быў такі, што дзяржава інвестуе і падтрымлівае ўсю культурную дзейнасць. А калі дзяржава кінула падтрымку, то было некалькі гадоў застою. Цяпер і кіно вяртаецца, у асноўным па прынцыпе супрацы з замежнымі інстытуцыямі. Так адбываецца з кіно. Напрыклад, усе албанскія фільмы апошніх гадоў – гэта супольная вытворчасць. Напрыклад, французска-албанскія, італьянска-албанскія. Воско-албанскія. Гэта фільм амерыканска-албанскія. Так, амерыканска-албанскія. З тэатрамі цяжэйшая сітуацыя, бо яны жывуць за грошы мясцовых бюджэтаў. А не кожнае самакіраванне ў Албаніі настолькі багатае, асабліва ў малых мястэчках, каб утрымліваць культурныя ўстановы. Але як вот, напрыклад, з акторскім мастацтвам, з акторамі, таму што ў гэтым фільме, які мы сёння будзем глядзець, не прафесійныя акторы занятыя. Тут былі выбраныя спецыяльныя акторы. Я ведаю гісторыю гэтага фільма. Людзей, які яго зрабілі, не ведаю, але ведаю, як яго здымалі. Гэта была ідэя рэжысёра, каб выбраць невядомых актораў, які не былі прысутныя ў свядомасці албанскай публікі, але які мелі манерызм яшчэ з камуністычнай школы. Подбирали акторов, які грають спонтанно. Фактично, на мяжі з документальним фільмом. Гэта бачна і у головного героя, і у батьки, і маці, усіх акторов. Там є тільки один актор, який відомий у Косові, Чун Ляйчи. Ён вибітний косовський актор, грає дзеда Зефа. А решта акторов починає робити перші кроки у Косові і Албанії. Гэты фільм показує ситуацію, яка здарається у албанській штодзённасці. Тим не менш, акторська гульня додає реальності гэтаму фільму. Та гра акторська надає хіба свою автентичність цьому фільму. І натурально ми підійшли до заключного питання, тому що ви натуральним чином його підвели. Чи можна судити по гэтому фільму про правдивую, сучасную, реальную Албанию? Я б сказав, історія, описаная у гэтым фільме, могла б здарыцца ў Албанії, нават месяць таму. Гэта не прыдумка, якая не існуе, але яна не паўсюдная. То бок історія, показаная ў гэтым фільме, можа здарыцца на поўначы краіны, у малых ізаляваных вёсках. Сёння гэта змянілася, бо амаль да кожнай албанскай вёскі даходзіць асфальт, то бок людзі перамяшчаюцца. Людзі выязджаюць бардзо масова. Мабільныя телефоны, які ўвесь час у руках, мы бачым рух Албаніі. І теж людзі пачалі выязджаць. Людзі пачалі выязджаць за мяжу. Шмат албанцаў паехала ў Італію, Грэцыю, ў Вялікабрытанію. Шмат што змянілася. Але традыцыйныя ўзоры, паказаныя ў гэтым фільме, сіла сям'і, рады, паседжанні мужчын, вырашэнні канфліктаў, брат з другім братам, дзедам, усё гэта адбываецца і сёння. Гэта не прыдумана.
Дякую велике за розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостем кіноклубу був альбанський антрополог культури, дослідчик балканських культур Ригельс Халілі. Ну, а білоруських глядачів я зараз запрошую на прогляд фільму «Дарування крові». Будемо разом знайомитися з такою далекою і недалекою нам Альбанією.